Апошнюю сюды. Вось. О, добры вечар. Эх, хутчэй бы мае сябры прыйшлі. Я вучуся ў шахматы гуляць і вельмі хочацца сваё майстэрства паказаць. Толькі дзе яны падзелі? Ой, ой, Фух, я так стамілася, я нават на нагах стаяць не магу. Гэта я стамілася. Я больш кругоў праехала. Дай мне пасядзець. Яначка, я больш за цябе стамілася, я хутчэй за цябе ехала. Не, прабач, але я звалюся зараз і ўсё. І ўсё. Дзяўчынкі, што з вамі? Ой, Ой, Буслічак, прабач, калі ласка, але мы так стаміліся, што нават цябе не заўважылі. Ой, з гледачамі таксама не павіталіся. Прабачце, калі ласка. І добры вечар усім. А чаму вы так стаміліся? Мы на лыжах бегалі. Не проста бегалі, а спаборнічалі. І хто перамог? Я. Вось яшчэ, я першая прыбегла. Не слухай яе, Буслічак, Яначка не вельмі на лыжах стаіць. Хто? Я не вельмі на лыжах стаю. Да я на іх лятаю, быццам снегаход. Як снегаход. Ты хацела сказаць ціхаход. Так і сядзіце разам. А яшчэ лепш. Давайце вось у шахматы гуляць. Ай, Буслічак, прабач, мы не можам гуляць. Ну, калі ласка, я ж не прашу вас бегаць і скакаць. Вы толькі фігуры па дошцы перастаўляйце. Няхай Яна гэта робіць, бо няня Палінка бярэ невялікую паўзу на адпачынак. А хто мне падказваць будзе? Усё, Яна, гуляй з ёю, Буслік. Ну, давай, мае белыя, твае чорныя. Ой, у шахматах думаць трэба, а ў мяне усе думкі таксама стаміліся. Ой, прабач, Буслік. А што мне рабіць? Я вас так доўга чакаў. Прабач, Буслічак, але мы з табой гуляць не можам. Зусім, зусім. Давай пагуляем заўтра. А зараз мы спаць будзем. І нават мульцік не паглядзіце. А так, сёння без мульціка. Сябры, вы, калі ласка, падкажыце, што мне зрабіць? Буслічак, а ў цябе ёсць адзін варыянт. Які? Гаварыце хутчэй. А ты зрабі так, каб мы і адпачывалі, і гулялі. Адпачывалі і гулялі. А як жа гэта зрабіць? Ну, сам прыдумай, калі ласка. Здаецца, я прыдумаў. Ой, ой, зараз я звалюся, бо не. Ой, Буслік, ну ты даеш. Прабачце, я хацеў вам гарбаткі прынесці, каб вы трошкі узбадзёрыліся. І вырашыў нас гэтай гарбаткай абліць. Вось дык прыдумаў. Абліць я не хацеў, але вы ж са стула выскочылі і вельмі ажывіліся. Значыць, можаце са мной пагуляць. Прабач, Буслік, але не, мы не можам з табой гуляць. Стаміліся, так. Не спрацавала, што б яшчэ прыдумаць. А ты нам, Буслічак, калыханку праспявай. Толькі не вельмі гучна, каб мы не напужалі. Ага. Дамовіліся. Заплюшчвайце вочкі. Буслік, пачынай. Пачынай ужо. Зараз, зараз. Опа! Хей-хей! Юху! Юху! Ну як здарова, праўда? Буслічак! Усяго добрага у гэтым няма. Ну, і мы цябе прасілі праспяваць калыханку, а не гэтую мумбу-юмбу. Вам што, зусім не спадабалася мая песенька? Ну, спадабалася, але мы так стаміліся, што зараз нам не да танцаў. А пагуляць у самыя ціхія шахматы? Ой, Буслічак, мы ж табе гаварылі, што... Мы стаміліся, праспявай нам калыханку. А хто са мной пагуляе? Я, можа, таксама стаміўся, пакуль вас чакаў. Яначка, мы ж не можам бачыць, як наш лепшы сябр плача. Ой, не можам. Ой, прыйдзецца стаць бадзёрамі і пагуляць з ім у шахматы. Вы не жартуеце? Ніколечкі. Хто якімі гуляць будзе? Так, Палінка ходзіць першай. А пакуль у нас турнір адбываецца, мы з вамі мульцік паглядзім. Так, Так, я першая. Ты першая. Ой, ну, як вы сябе адчуваеце? А ведаеш, Бусцічак, стомленасць прайшла. І гэта, пэўна, таму, што мы захапіліся гульнёй у шахматы і адпачылі. Ну вось, а вы адмаўляліся гуляць. Я адразу зразумеў, чым ваша стомленасць перамагчы. Дзякуй, даражэнькі. Прапаную шахматную партыю дагуляць заўтра. А чаму? А таму што зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і бачыць цікавыя сны. Ай, дабранач! І цудоўных усім сноў. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай,